Кніга прарока Езекіэля, раздзел 41. І ўвёў ён мяне ў святыню і змераў вушакі, 6 локцяў шырыні з аднаго і 6 локцяў шырыні з другога боку. І шырыня дзвярэй была 10 локцяў, і бакі брамы 5 локцяў з аднаго і 5 локцяў з другога боку. І змерыў яе даўжыню 40 локцяў і шырыню 20 локцяў. І ўвайшоў у сярэдзіну і змерыў на вушаку брамы 2 локці, і браму 6 локцяў, ды шырыню бакоў брамы 7 локцяў з аднаго і 7 локцяў з другога боку. І змерыў яе даўжыню 20 локцяў і шырыню 20 локцяў з пярэдняга боку святыні. І сказаў ён мне: гэта святое з святых. І змерыў ён мур святыні 6 локцяў і шырыню прыбудовы 4 локці з усіх бакоў кругом святыні. І бакавыя пакоі, пакой за пакоем у 3 рады. І былі выступы ў муры дома перад бакавымі пакоямі навокал, маючы служыць за падпоры, бо ў сцяне святыні не было падпор. І пакоі бакавыя пашыраліся ўгары, бо дом быў пабудаваны кругам аж да верху вакол дома. Дзеля таго шырыня дома ўверсе была большай, і з ніжняга паверха праз сярэдні на верхні падымаліся. І ўбачыў я вакол святыні ўзвышэнне. Падмуркі прыбудовы мелі ў вышыню цэлы пруд, гэта значыць 6 локцяў. І шырыня знешняга мура прыбудовы мела 5 локцяў. І паміж пакоямі, прыбудаванымі да святыні, было пустое месца. І паміж пакоямі шырыня была ў 20 локцяў вакол дома. І брамы будынка, які прымыкаў да пустога месца, глядзелі: адна брама на поўнач і другая брама на поўдзень. І шырыня мура пустога месца была 5 локцяў вакол. І будынак, што знаходзіўся перад адгароджанай прасторай і ў напрамку дарогі, што вядзе да мора, меў шырыню ў 70 локцяў. Мур жа будынка меў шырыню 5 локцяў кругом і даўжыня яго 90 локцяў. І змерыў ён даўжыню дома 100 локцяў, і адгароджаная прастора, і будынак разам з яго мурамі мелі даўжыню 100 локцяў. А шырыня пярэдняга боку дома з агароджанай прасторай на ўсходзе 100 локцяў. І змерыў ён даўжыню будынка перад адгароджанай прасторай з задняга боку з яго мурамі з аднаго і другога боку 100 локцяў. Галоўны будынак і ўнутраная частка храма і прысенкі звонку былі паабіваныя дрэвам, і аблямаваныя вокны, і траныя аздабленні кругом насупраць парога былі пакрытыя дрэвам навокал. І ад зямлі аж да вокнаў. Вокны ж маглі зачыняцца аж да верху брамы. І аж да ўнутранай часткі дома звонку, а таксама на ўсіх сценах кругом, унутры і звонку былі зроблены адпаведна памеру выявы херубінаў і пальмаў, і па адной пальме між двума херубінамі. І кожны херубін меў 2 твары. Адзін твар чалавечы, звернуты ў бок пальмы з аднаго боку, і аблічча льва, звернутае ў бок пальмы з другога боку. Так было зроблена па ўсім доме кругом. Ад зямлі аж да верху брамы былі выразаны херубіны і пальмы. На сцяне святыні 4-кутныя вушакі пры дзвярах, і перад святыняй штосьці, што выглядала як ахвярнік з дрэва, вышынёю ў 3 локці і ў 2 локці даўжынёй, і рогі яго, і падножжы яго, і сцены яго былі з дрэва. І сказаў ён мне: гэта стол, які стаіць перад Господам. І святыня мела 2 дзвярэй, і свяцілішча мела 2 дзвярэй. Дзверы мелі падвое рухомыя аж да сцяны, і другія дзверы мелі падвое. І на дзвярах святыні былі выразаны херубіны і выявы пальмаў, зроблены яны былі так, як на сценах. І дах з дрэва быў перад прысенкам звонку, і аблямаваныя вокны, і штосьці накшталт пальмаў было з аднаго і другога боку на бакавых сценах прысенкаў у пакоях, што прымыкаюць да дома.